Расійскі дрон, які ляцеў бамбіць Украіну, упаў у Слуцку. Лятальны апарат заўважылі ў аўторак пасля абеду. Мясцовыя жыхары пісалі ў сацэтках: «Бачыла яго сёння, як ляцеў, так сабе адчуванні». Такіх паведамленняў было шмат. Побач са Слуцкам у Салігорскім раёне дрон трапіў нават на відэазапіс мясцовых жыхароў. Іншы карыстальнік напісаў, што чуў дрон над самім Салігорскам. Мы не можам публікаваць шмат якія сведчанні, паколькі за такую інфармацыю ў Беларусі могуць пасадзіць у турму. Менавіта гэта расійскія дроны, якія выкарыстоўваюць беларускае паветра у вайне супраць Украіны. Зразумела, што беларускія так званыя улады будуць усімі магчымымі захадамі хаваць гэтую інфармацыю і запугіваць мірных жыхароў Беларусі ад такой небяспекі. Таму у гэтым выпадку трэба разумець, што Беларусь на дадзены момант страціла вайсковы суверэнітэт, і грамадзянам Беларусі трэба рыхтавацца да вельмі сур'ёзных падзей на тэрыторыі Беларусі. Адна з жыхарак Слуцку напісала: 12 гадзін 3 хвіліны, моцны гул у небе. З балкона ўбачыла, што над слуцкім цукровым заводам ляцеў дрон у бок навадворцаў. Ад нечаканасці не паспела сфатаграфаваць. Праз хвілін 20 і яшчэ 2 разы чула ў небе, але нічога не было бачна. Сістэма супрацьпаветранай абароны працуе вельмі цікавым чынам. Яна працуе па схеме свой-чужы. І ў дадзеным выпадку зразумела, што беларускае так званае міністэрства абароны ведае пра тое, што будуць пралятаць так званыя дроны Расійскай Федэрацыі над небам Беларусі. Але ж, як мы бачым, у гэтым выпадку яны не заўсёды могуць кантралировать такія дроны. Калі яны запускаюць 600-700 дронаў па Украіне, яны вельмі часта могуць страціць кантроль над аднім, двумя, трымя, можа быць і болей большай колькасцю дронаў. Таму, канешне ж, калі над тваёй галавой пралятае баявы дрон, герань ці шахед, гэта заўсёды небяспечна. І у такім выпадку адзінае, на што застаецца чакаць беларускім грамадзянам, гэта тое, калі гэты дрон упадзе ў мірны горад ці ў мірнае село. Сведкі пішуць, што неўзабаве пасля гэтага з'явіліся 2 верталёты. Некаторыя пішуць, што дронаў было таксама некалькі. У Слуцку ўзброеныя людзі перакрывалі частку гораду. Гэта нармалёвая сітуацыя, так, калі яны не ведаюць дакладнае месца, дзе мог упасці дрон. Ці, напрыклад, калі яшчэ ёсць іншыя дроны ў паветры, яны іх спрабуюць кантраляваць. І калі іх палёт пойдзе не па-за планам, яны будуць яго збіваць. Гэта па-першае. Па-другое, калі дрон упаў дзесьці, яны не заўсёды ведаюць, ці гэта быў дрон-лавушка, які пусты, без выбухоўкі і так далей, ці гэта быў баявы дрон, які можа пашкодзіць сур'ёзна і будынкі, і нейкую тэрыторыю і так далей. Таму яны яго будуць шукаць, дзе ён дакладна упаў. І гэта нармальна. Але ж, нармальная краіна не павінна дапускаць, каб такія цэлі заляталі і ляталі над галавой мірных грамадзянаў. Калі вы кажаце, што ў нас галоўная палітыка нашай краіны гэта мірнае неба над галавой, то выконвайце свае словы. Сёння выданню «Флагшток» удалося пацвердзіць, што беспілотнік у Слуцку паў 2 чэрвеня каля 12:20 у прамысловай зоне на ўскраіне гораду. Выданне сцвярджае, што прамавугольныя абрысы руля кіравання нагадваюць расійска-іранскі шахед «Герань». Гісторыя з невядомымі лятальнымі апаратамі працягнулася і сёння. Пра гэта пісалі жыхары Баранавічаў. У Дзяржынску ўначы чулі самалёт, які ляцеў вельмі нізка ў раёне 1-й гадзіны ўначы. Дом тросся, і гук быў такі, што падалося, нібыта самалёт падае. Менск. Гэта ўжо напісаў жыхар сталіцы. Магчыма, гаворка ідзе пра авіяцыю, якая адсочвае дроны. Інфармацыя пра чарговыя дроны над Беларусю з'явілася пасля масіраванай паветранай атакі Расіі на тэрыторыю Украіны. Улады Беларусі ніяк не каментуюць гэтых здарэнняў.